У Баранавічах дзейнічае 13 аб'ектаў фізкультурна-спартыўнага прызначэння. У іх ліку дзіцяча-юнацкія спартыўныя школы, у якіх займаецца больш за 3000 дзяцей. Падчас першай рабочай паездкі ў гэты райцэнтр міністр спорту і турызму наведаў большасць аб'ектаў. Двоякое впечатление. Есть объекты спорта, которые современные, которые нормальные. Вот как, например, ледовая арена, на которой мы сегодня находимся, как текстильщик или объект университет. Но есть виды спорта, которые немножко сейчас находятся здесь так не на слишком пристальном внимании у руководства района, в том числе, может быть, потому что средств не хватает, может быть, иным каким-то причинам. Это футбол, это легкая атлетика, игровые виды спорта, нету зала по игровым видам спорта. Сегодня молодой человек должен в нормальных условиях, да, не надо там золотом покрывать, чтобы это было достойно, чтобы родители с удовольствием вели деток. Ну, а повторюсь, самое ценное – это вот не деньги, а традиции, это знания. А в Барановиче есть тренера, которые могут раскрывать талант и передавать туда, куда надо. Акрамя знаёмства са спартыўнымі аб'ектамі, міністр спорту і турызму, яго намеснікі, а таксама старшыні футбольнай і легкаатлетычнай федэрацыі пазнаёміліся і са спартыўнай грамадскасцю горада. Кіраўнікі мясцовых спартыўных устаноў актыўна задавалі пытанні, уносілі прапановы. Такая сегодня состоялась, скажу, живая беседа, пожалуйста, и оно нужно для того, чтобы понимать, что нужно здесь, не быть в отрыве от непосредственно людей на местах. Падчас сустрэчы аддзел спорту і турызму Баранавіцкага гарвыканкама атрымаў ад міністэрства сертыфікат на суму 10 тысяч рублёў. Сродкі будуць накіраваны на ўмацаванне спартыўнай базы горада. Больш за тое, па словах міністра, у 2020 годзе ў Баранавічах з'явіцца два футбольных поля – вялікае і малое, са штучным пакрыццём. У планах таксама будаўніцтва спартыўнай залы для гульнявых відаў спорту і 50-метровага басейна. Алена Ракусь, Алег Завадскі, Мікалай Руцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст».